з митниками ел, і ворогов любив, схилявся над людьми, якія плачуть. Наставник, вось жа дорогою крочить мушу, так як ти. Наставник, навокал люди, і любить їх треба так, як ти. Наставник, як тяжко взять чужий тяжар на плечі, так як ти. Наставник, знясу усё, калі со мной заўсёды будзеш ты. Прыняў ён грош удавы і грэшніцы слязу, ён усім дарыў любоў і прабачэнне, з'явіў нам твар айца, шлях у неба показаў, і на Ярдане сам прыняў хрещение. Наставник, вось жа дорогою крочить мушу, так як ти. Наставник, навокал люди, і любить їх треба так, як ти. Наставник, як тяжко взять чужий тяжар на плечі, так як ти. Наставник, знясу усё, калі со мной заўсёды будеш ты. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Переживаем час Великого посту. Это период нашего навертания и очищения души про щире покаяние. Иисус Христос дає нам этот час, каб глибей зрозуміти наші слабості, наші недосконалості і убачити свої грехи, зробити постанови, каб працювати над своїми недохопами і з допомогою Божої ласки розпочати нове життя у світлі християнської віри. Як найсвятіша хвяру я справую інтенції померлих за Янину 3 роки після смерті, так само за Юзефа, Ванду, Іосифа, всіх померлих сім'ї Бітель, за Едварда, Емілію, Владислава, Леоніда і всіх померлих сім'ї Пупа, випрошаючи, щоб милосердний Бог прийняв би їх до свого владарства у небі. А тепер на початку цієї святейшої Евхаристії подякуємо Пану Богу за всі дари ласки, які ми отримали в цьому тижні, так само перепросимо, каб угодно скласти її. Сповідаюся усемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми каю словом, вчинком і за моя вина, вельми велика вина. Прошу на святейшую И Панну Марию, всіх ангелов ангелов и святих, святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. нехай змилується над нами Бог усемогутний, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами.
помолимся. Усемогутный Боже, про что годово переживание Великого посту дай нам глыбей разуметь таямницу Христа и годным житьем имкнуться до ее исполнения. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе дарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги Быцця. Пан Бог стварыў чалавека з пылу зямлі і ўдыхнуў у ноздры ягоныя подых жыцця. І стаў чалавек жывой істотай. І пасадзіў пан Бог сад у Эдене на ўсходзе, і пасяліў там чалавека, якога стварыў. І вырасціў пан Бог з зямлі усялякае дрэва, прывабнае з выгляду і добрае для ежы, і дрэва жыцця пасярод гэтага саду, і дрэва пазнання добра і зла. А змей быў найбольш хітрым з усіх палявых звяроў, якіх стварыў пан Бог, і сказаў змей жанчыне: «Ці сапраўды сказаў Бог, не ешце з ніякага дрэва ў раі?» Жанчына адказала яму: «Мы можам есці плады з дрэў саду, але пра плод дрэва, якое ў сярэдзіне раю, Бог сказаў: не ешце яго і не дакранайцеся да яго, каб вам не памерці». І сказаў змей жанчыне: «Не, не памрэце, бо ведае Бог, што ў дзень, калі вы пакаштуеце з яго, адкрыюцца вочы вашыя, і будзеце як Бог, які ведае добро і зло». І ўбачыла жанчына, што гэта дрэва добрае для ежы, што яно прывабнае для вачэй і пажаданае дрэва для набыцця пазнання. Тады узяла яна плод яго і ела, і дала таксама мужу свайму, і ён еў. І адкрыліся ў іх абоіх вочы, і пазналі яны, што голыя, і сшылі лісты з смакоўніцы і зрабілі сабе павязкі. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Змилуйся надо мною, Боже, у великой милости Твоей, и у полноте милосердности Твоей знищи беззаконие мое. Обмыть целком меня от провинов моих, и очисти меня от греху моего. Вся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Но я ведаю беззаконие мое, и грех мой завжди передо мною. Тобі одному я сгрешив, і зло учинив перед Твоїми очима. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Чистое сердце створил во мне, Боже, и обновил во мне тривалый дух. Не откинь меня от своего обличия, и не позбавь меня Духа Твоего Святого. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Верни мне радость избавления Твоего, и умацуй меня Духом прихильным.
Пане, открый мои устны, и в устны мои будут обвещать Твою хвалу. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, як праз аднаго чалавека грэх увайшоў у свет, і праз грэх смерць, так і смерць перайшла на ўсіх людзей, бо ўсе зграшылі. Бо і перад законам грэх быў у свеце, але грэх не залічваецца, калі няма закону. Аднак смерць валадарыла ад Адама аж да Майсея, нават над тымі, хто не зграшыў падобна праступку Адама, які ёсць правобразам будучага. Але з дарам ласкі не так, як з праступкам. Бо калі з-за праступку аднаго памерлі многія, то дзякуючы ласцы аднаго чалавека, Езуса Хрыста, нашмат больш ласкі Божай і дару сышло шчодра на многіх. І з гэтым дарам не так, як з вынікам граху аднаго чалавека. Бо за адзін праступак суд для асуджэння, а за многія праступкі ласка для апраўдання. Калі з-за праступку аднаго чалавека смерць запанавала праз аднаго, то нашмат больш тыя, якія атрымалі шчодрыя ласкі і дары праведнасці, будуць валадарыць у жыцці, дзякуючы аднаму, Езусу Хрысту. Як праступак аднаго прынёс усім людзям асуджэнне, так і праведнасць аднаго прынесла жыццядайнае апраўданне ўсім людзям. Бо як праз непаслухмянасць аднаго чалавека многія сталі грэшнікамі, так і праз паслухмянасць аднаго многія стануць справядлівымі. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Хвала Тобі, слава Божая. Хвала Тобі, слава Божая. Не хлебом одним буде жить человек, але кожним словом, что выходит з уст Божих. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час Дух вывеў Езуса ў пустыню, каб д'ябал выпрабоўваў яго. І пасіў ён 40 дзён і 40 начэй. І нарэшце згаладаўся. Тады падышоў да яго спакушальнік і сказаў яму: «Калі ты сын Божий, скажы, каб гэтыя камяні сталі хлебам». А ён сказаў у адказ: «Напісана, не хлебам адным будзе жыць чалавек, але кожным словам, што выходзіць з вуснаў Божых». Тады ўзяў яго д'ябал у святы горад, паставіў на версе святыні і сказаў: «Калі ты сын Божий, кінься ўніз, бо напісана, анёлам сваім загадае наконт цябе, і на руках панясуць цябе. Бо каб ты часам не спатыкнуўся аб камень нагою сваёю». Езус сказаў яму: «Напісана таксама, не будзеш выпрабоўваць Пана Бога твайго». Д'ябал зноў узяў яго на вельмі высокую гару і паказаў яму ўсе валадарствы свету
і славу іх, кажучы: «Усё гэта дам табе, калі ўпадзеш і паклонішся мне». Тады сказаў яму Езус: «Адыдзі, сатана, бо напісана: Пану Богу твайму будзеш пакланяцца, і яму аднаму будзеш служыць». Тады д'ябал пакінуў яго, і вось анёлы падышлі і служылі яму. Гэта слова Пана. Хвала табе, Христе. Пастырскі ліст біскупа Владзіміра Гуляя на першую нядзелю Вялікага посту 2026 года. Умілаваныя ў Христе Пану, браты і сёстры, дарагія вернікі нашай дыяцэзіі, мы разам з усім касцёлам уступілі ў літургічны перыяд Вялікага посту. Мы распачалі асаблівы час, які павінен духоўна падрыхтаваць нас да найважнейшых святаў нашай веры, урачыстасці Пасхі Хрыста, значыць пераходу збаўцы праз муку і смерць да хвалы ўваскрасення. У Вялікі пост мы запрошаны спыніць бег штодзённасці і задумацца над найважнейшымі справамі, над уласным духоўным жыццём, над станам нашай веры і любові да Бога, над якасцю адносін з бліжнімі. Сённяшняе першае чытанне з кнігі «Быцця» нагадвае нам праўду аб тым, што ўсім нам без выключэння патрабуецца навяртанне. Поўным сімвалаў аповедзі натхнёны аўтар паказвае нам драму граху першых людзей, яго трагічныя наступствы для ўсяго чалавецтва. Мы бачым Адама і Еву, якіх Пан Бог пасяліў у райскім садзе Эдэне. Там яны маюць усё ў дастатку і цешацца перш за ўсё найвялікшым дарам, станам ласкі, значыць блізкасцю і гармоніяй з Панам Богам. На жаль, Адам і Ева не змаглі вытрываць у гэтай ласцы. Змей-спакуснік здолеў пасеяць у іх сэрцах сумненне ў Божай любові і шчырасці да іх. Адам і Ева пачынаюць падазраваць, што Пан Бог штосьці ад іх утойвае і не хоча іх сапраўднага шчасця. Недахоп даверу да Бога вядзе да граху. Адам і Ева насуперак Божаму загаду каштуюць плады з дрэва пазнання дабра і зла, і такім чынам страчваюць стан ласкі, знішаюць сваю блізкасць з Богам. І не цяжка заўважыць, што падобная заканамернасць паўтараецца ў кожнай спакусе, якая вядзе да граху. Найперш спакуснік паказвае чалавеку грэх як нешта добрае, прыцягальнае і карыснае. Потым унушае, што варта парушыць Божы загад, каб стаць сапраўды шчаслівым і вольным. Толькі падаўшыся спакусе, чалавек пераконваецца ў вераломстве спакусніка. Цяпер зло паўстае перад ім па ўсёй сваёй жудаснай праўдзе. І замест абяцанага шчасця прыносіць у горычы расчараванне, пачуццё сораму і жалю. Хоць кожны з нас шмат разоў дасведчыў вераломства сатаны, мы па-ранейшаму слабыя, і зноў падаёмся яго спакусам. Такую духоўную крохасць мы атрымалі як спадчыну ад нашага прабацькі Адама. Аднак за гэтага мы не павінны упадаць у смутак ці роспач. Святы апостол Павал у фрагменце паслання да рымлянаў, які чытаецца сёння, дорыць нам святло надзеі, прадстаўляючы Езуса Хрыста як новага Адама. У супрацілегласць Адаму ён, які прайграў сваю бітву з сатаной, Пан Езус, новы Адам, здабыў поўную і канчатковую перамогу над ворагам нашага збаўлення, аддаўшы за нас сваё жыццё на дрэве крыжа. Прадказаннем гэтай вялікай перамогі з'яўляецца сцэна спакусы Пана Езуса. Сёння ў Евангеліі мы пачулі, што перад самым пачаткам сваёй публічнай дзейнасці Пан Езус пайшоў у пустыню і там пасціўся на працягу 40 дзён і начэй. А потым рашуча, паспяхова супрацьстаяў спакусам д'ябла. Кожная са спакус была пераадолена моцай Божага Слова, якое абвяшчае праўдзівую волю нябеснага Айца. Не хлебам адным будзе жыць чалавек, а кожным словам, што выходзіць з вуснаў Божых. Адказвае Пан Езус на спакусу ператварыць камень у хлеб. Гэта спакуса матэрыялістычнай ментальнасці, клопат аб задавальненні свайго голаду в вымярэнні выключна зямным, часовым, голаду грошай, працы, якая добра аплачваецца, усеагульнага прызнання, папулярнасці, узнагародаў, кар'еры. Калі мы паддаёмся гэтай спакусе, то забываем, што матэрыяльныя даброты не даюць і не могуць даць нам
сапраўднага жыцця і шчасця. А таксама, што мы ніколі не павінны быць нявольнікамі таго, што павінна нам служыць. Не больш выпрабоўваць Пана Бога твайго, адказвае пан Езус д'яблу, калі той прапануе яму кінуцца ўніз з крыла святыні. Гэта спакуса рэлігійнасці бліскучай, магічнай, такой, якая шукае цудаў, духоўных экстазаў і незвычайных уражанняў. У той жа час, адмаўляючыся ад пакутаў, выпрабаванняў і ўсяго цяжкага, незразумелага. Мы падаёмся гэтай спакусе, калі у сваёй ганарыстасці не ўмеем прыняць Божую волю такой, якая яна ёсць. Самі будуем свае планы і стратэгіі. Ад Пана Бога чакаем выключна спаўнення нашых жаданняў. Пану Богу твайму пакланяйся і яму аднаму служы. Так гучыць адказ Езуса на трэцюю спакусу, калі д'явол патрабуе пакланіцца яму і абяцае ўзамен усе каралеўствы свету. Гэта спакуса ўлады як найвялікшай каштоўнасці ў жыцці. Спакуса навязаць іншым сваю волю, быць вялікім за любы кошт. Спакуса ідалапаклонства, ганарыстасці. Падаючыся гэтай спакусе, чалавек забывае, што толькі Пан Бог з'яўляецца сапраўдным даўцам усялякага добра, бо дае яго з любові. Калі сатана абяцае нам штосьці даць, то толькі для таго, каб нас спакусіць, ашукаць і зняволіць. Досвід Езуса, калі яго спакушаў сатана, прысутнічае і ў кожным жыцці. Вораг нашага збаўлення вераломны, разумны, таму бязлітасна выкарыстоўвае ўсе нашыя слабасці, а таксама цяжкасці і крызісы нашага жыцця, каб звесці нас на дрэнны шлях, адлучыць ад Бога і бліжніх, закрыць нашыя сэрцы на дар Божай любові і прабачэння. Аднак гэта не азначае, што такой барацьбе з сатаной мы асуджаны на паразу. Сама па сабе спакуса не з'яўляецца грахом і зусім не павінна весці да граху. Прыклад Езуса вучыць нас, як ставіць Пана Бога на першае месца ў жыцці, як ніколі не ісці на кампраміс са злом, як шукаць у Божым слове святла, сапраўднай мудрасці і абарона спакусаў сатаны. Чым больш мы з'яднаныя з Богам, тым цяжэй спакусніку знайсці доступ да нашага сэрца. Ужо цяпер у пачатку Вялікага посту падумаем аб тым, што зрабіць, каб яшчэ больш зблізіцца з Езусам і паглыбіць нашу веру. Папа Леў XIV у сёлетнім пасланні на Вялікі пост звяртае нашу увагу асаблівым чынам на неабходнасць слухаць Божае Слова і практыкаваць устрыманне. Кожны шлях на вяртанне пачынаецца, піша Святы Отец, калі мы дазваляем Божаму Слову дасягнуць нас і прымаем яго ў згодзе духу. Таксама існуе сувязь паміж дарам Божага Слова, прасторай гасціннасці, з якой мы яго сустракаем, і зменамі, якое яно здзяйсняе. Таму слуханне слова ў літургіі выхоўвае нас да больш праўдзівага слухання рэчаіснасці сярод многіх галасоў, якія праносяцца праз наша асабістае і грамадскае жыццё. Святое Пісанне робіць нас здольнымі распазнаць той заклік, які ўзносіцца з пакутаў і несправядлівасці, каб ён не застаўся без адказу. Закранаючы тэму практыкі посту, папа піша: «Хацеў бы запрасіць вас да вельмі канкрэтнай формы ўстрымання, якая часта недаацэньваецца, а менавіта да ўстрымання ад слоў, якія б'юць і раняць нашых бліжніх. Давайце пачнём раззброiваць нашу мову, адмаўляючы ад вострых слоў, паспешных асуджэнняў, зламоўнасці пра тых, хто адсутнічае і не можа абараняцца, а таксама пазбягаючы паклёпаў. Давайце замест гэтага пастараемся вучыцца узважваць словы і захоўваць ветлівасць у сям'і, сярод сяброў, на працоўных месцах, у сацыяльных сетках, палітычных дэбатах, у сродках масавай інфармацыі, у хрысціянскіх супольнасцях. Тады шматлікія словы ненавісці саступяць месца словам надзеі і міру. Дарагія браты і сёстры, перакананы, што Дух Святы падкажа кожнаму з нас і з вас, якія пастановы прыняць, каб правесці гэты вялікі пост плённа і добра падрыхтавацца духоўна да велікодных святаў. Падтрымліваю вас сваёй малітвай, пакорна прашу аб малітвы за мяне. На пачатак великапостнага шляху пакаяння і навяртання ўсіх вас, дарагія вернікі нашай дыяцэзы, з усяго сэрца благаслаўляю і даручаю чулай апецы Марыі Маці Міласэрнасці. Ваш біскуп Уладзімір.
Цяпер вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Всяго бачнага і небачнага, єдиного Пана Єсуса Христа, Сина Божого одинородного, Зайца народженого, перед усіми веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, нествореного, одиносутного Отцу, з якого все сталося. Ён для нас, людей, и деля нашего збавления, зышел з неба и утеловился от Духа Святого с Девы Марии и стался человеком. Укрыжованы так само за нас при Понским Пилате, был замучены и похованы, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов придя у хвале, судить живых и померлых, Яго владарству не буде конца. Веру в Духа Святого, Пана і Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение і хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, визнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Амин. Узмоцненные Божьим Словом откроемся на День Божьей ласки, скором до Отца Небесного наши щирые просьбы. Боже Отче Всемогутно, яви свою моць и спошли потребные дары и ласки католицкому костелу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Пане Єзу, Святому Отцу и всему духовенству допоможи щоденно, углядаючися у Твой крыш, доскональваться бескорыстливой христианской любови. Тебе просим. Збавце свету, дай щире навертання тим, хто праз грех страцив освячальну ласку. Тебе просим. Милосердный Отче, очисти христианские семьи от непорозуміння, незгоди, гніву, спречок, злослов'я і інших непорядкованих схильностей. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся в интенции этой святой Евхаристии за померлых, за Янину, 3 года после смерти, за Юзефа, Ванду, Иосифа, всех померлых семьи Битель, за Эдварда, Эмилию, Владислава, Леонида, змарлых семьи Пупа, выпрошающих, как милосердный Бог принял до своего владарства в небе. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Спредвечный Отче, всех нас, собранных на святой литургии, узмоцни святыми дарами, как мы смогли мужно перемагать спокусы у часы выпробования. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Праз Христа, який з Тобою і Духом Святим живе і владарить, праз усі віки вічні. Амин. О, кровь святая, о, кровь откупения, напой життєвий, з неба нам посланий, ласки криниця, Отца на збавлення, ти правильно лечиш рани, ти у потаємним келиху схована, капусіх чиста, напоила силой, кап милосердием Божьим дарована, для земли была нам милой. Моліться, брати і сестри, как маю вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутним. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і всьому кольцеву святому. Пане наш Боже, учини просим, как мы належным чином складали Тебе ахвяру, якою
Розпочинаємо подрихтовку до святкування Великодної таємниці. Праз Христа Пана нашого. Amen. Пан з вами, Z duchem Twoim угору серцем. znosimy ich do Pana. Подякуємо Пану Богу нашому. Godna geta i sprawiedliwa. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойче, Всемагутны Вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён праз 40-дзённы пост у пустыні сваім прыкладам асвяціў час пакаяння. Ён зарэў дарэмнымі ўсе подступы злога духа, навучыў нас перамагаць грэшныя спакусы, каб мы з чыстым сэрцам азначалі велікодныя святы і ўрэшце дасягнулі вечнай Пасхі. Таму з анёламі і ўсімі святымі мы прыслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана, Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму єднасцю з усім касцёлам перш дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостол Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў, раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і зноў тая падзяку складаючы падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуй, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, дасканалі яго любові, разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы дышоў з гэтага свету. І дазволім бачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці за Свяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы і хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Просим Отца Небесного, каб адпусціў нам грахи і захаваў нас ад злога.
Ойче наш, который который есть есть в в небе, небе, святится имя Твое, будь Царство воля Твое, будь воля Твоя, як у в небі, небе, так так і и на на землі. земле. Хлеба Хлеба нашего нашего штоденного штоденного дай нам сьогодні. и отпусти Прости нам провини наші, які ми відпускаємо винуватим нашим. І не вводь нас, але збав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокоїть дні наші. Допоможи нам милосердності Твоєї, щоб ми були завсюди вольні від граху і заховані всілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії пристя збавці нашого Єсуса Христа. Бо Твое володарство и моц и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой ми даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, які живеш і володариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближньому знак супокою. Баранку Божий, який береш на поєднання себе церкви. грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликаные на вечеру ягоною. Будь оздоровлена душа моя. Наш Пан хлеб небесный меж нами живе, и Он с умным надею и радость дает, покорно сходить для нас на алтарь, каб стать нам поживой, дае себе удар. Наш Пан добрый пастир, притулок слабым, дає літостиво у серці своїм, любов'ю святою лагодить нам боль, і сум роз'ясняє надії світлом. Наш Пан милосердный, и Он любит свой люд. Промень з неба шле у долину покут, шляхи человеку, каб тут осветлять, у серцях по небу тугу узбуджать. Наш Пан прославленный, до нас Он иде, приносячи мир и сутеху беде, о свету збавление Ты моцей своей, ратуй нас за
Молимся. Подмацованные хлебом небесным, яки живец веру повеличивая надею, измацняя любовь, просим Тебе, Пане, каб научил нас прагнуть Иисуса Христа, хлеба живого и правдивого, и жить кожным словом, что от Твоих устно выходит, праз Христа Пана нашего. Amen. Парафіяльні об'яви. Переживаємо першу неділю Великого посту. Набаженство крижового шляху у нашій парафії кожну п'ятницю відбувається після вечірньої святої імши, а для дітей у суботу о годині 15. Кожну неділю після святої імши о годині 10 молимося набаженство пісні жальби. Реколекції у нашій парафії відбудуться 26, 27 і 28 сакавіка. Калі ласка, заплануйте гэты час, каб чынна прыняць удзел у парафіяльных великапостных рэкалекцыях. За удзел у рэкалекцыях, таксама набажэнства песні жальбы і крыжовы шлях, можна атрымаць поўны адпуст на звычайных умовах. У наступную нядзелю, першая нядзеля месяца прыпадае адарацыйная, пасля святой імшы о гадзіне 8 магчымасць адарацыі Найсвяцейшага сакрамента да святой імшы о гадзіне 10. Пасля сумы, выстаўлення Найсвяцейшага сакрамента і набажэнства песні жальбы. Таксама у наступную нядзелю адбудзецца першая катэхеза падрыхтоўкі да сакраменту канфірмацыі для дарослых пасля святой імшы о гадзіне 17. Таксама ёсць яшчэ магчымасць запісацца да канца месяца лютага дарослым асобам, хто хацеў бы прыняць сакрамент канфірмацыі. А ў наступную нядзелю ўжо адбудзецца першая сустрэча, першая катэхеза. У парафіяльным кіоску можна набыць новы нумар газеты «Слова жыцця». Дзякуем за ўсе ахвяраванні на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. Дзякуй усім, хто склаў ахвяраванні на харчаванне для семінарыстаў. Ахвяры на кветкі да гробу Пана можна скласці на тацу або у скарбонку пры алтары Маці Божай. Да сакраменту сужанства рыхтуюцца ў нашай парафіі Карповіч Дзмітрый і Макевіч Дар'я, Кракоўка, вуліца Светлая, Падрубны Яўгеній і Станкевіч Паліна, Павяжы, вуліца Садовая. Той, хто ведае якія-небудзь перашкоды, дзеля якіх гэтыя асобы не могуць уступіць у сужанскі саюз, абавязаны паведаміць мясцовага душпастыра. На мінулым тыдні адышлі да пана наша парафіяне Віктор Мацкевіч, 46 гадоў, Генрых Пугачевіч, 77 гадоў, Станіслаў Шукіловіч, 72 гады, Яна Бароўская, 13 гадоў. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць. Нехай адпачываюць у супакоі вечным. Амен. Даверам новораспачаты тыдзень і ўсю нашу парафію Маці Божай. Твою абароне аддаемся, Святая Богородица, у наших патрэбах не пагарджай маленнем нашим. Усялякае зло прыгоды, выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благословленная, о Пане наша, опекунка наша, суцешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поєднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Так само сёння у нашай парафіяльнай супольнасці ёсць госці, прадстаўнікі Радыё Марыя Беларусь, таму цяпер можна сесці на хвілінку, да нас звернуцца са словам прадстаўнікі валанцёры Радыё Марыя Беларусь. Пахвалёны Езус Христос. На веки вечные. Амен. Мяне клічуць Мацвей. Я валанцёр Радыё Марыя. І ад пачатку сваёй прамовы мы пачынаем з наступнага пытання. А падыміце, калі ласка, рукі тыя, хто хаця б раз слухаў Радыё Марыя Беларусь. Так, ну сёстры на хорах падымаюць, гэта мяне дуже радуе. Так, раз, два, тры. Не шмат, то не дарма прыехалі. Радыё Марыя Беларусь – гэта адзінае каталіцкае радыё ў Беларусі, якое вось ужо, нават страшна сказаць, 10-й год намагаецца задаволіць усе патрэбы каталіцкага сэрца.
Сённяшняя імша, вось на якой вы прысутнічаеце о 5 гадзіне, транслюецца на хвалях нашага радыё. І акрамя парафіі з намі моліцца вся Беларусь. Прынамсі, уся Беларусь слухачоў. Але акрамя таго, кожны дзень з розных куточкаў нашай краіны транслюецца святая імша. Гэта робіцца дзеля тых людзей, якія па нейкай сваёй прычыне не могуць наведаць касцёл. Напрыклад, па хваробе, або з-за ўзросту, або на шляху, або, да жалю, няма блізка касцёла. То Радыё Марыя дае такую магчымасць. Акрамя таго, на працягу тыдня мы молімся на ружанцы, на вяночку Божай міласэрнасці. І вы можете запытацца, а ў чыіх інтэнцыях мы молімся? І мне дуже хочацца сказаць у вашых, таму што кожны слухач можа патэлефанаваць або напісаць нам на студыю, і мы будзем маліцца ў вашых інтэнцыях. Але ўзнікае наступнае пытанне, а як нас знайсці? Вось нумары ёсць, можна напісаць, а куды пісаць? Вось я і іншыя валанцёры на ўваходзе будзем раздаваць такія сінія улёткі, дзе будуць нумары, дзе вы можете кідаць свае інтэнцыі, дасылаць, выбачайце. Гэтак жа сама тут ёсць чароўны надпіс «Радыё Марыя Бай». Гэта прямая інструкцыя, гэта падказка, як нас знайсці. Таму што, да жалю, нам не даюць FM-хвалю. Як мы не прасілі, пакуль не далі. Але тым не менш, нас можна слухаць па ўсім свеце, бо мы ў інтэрнэце. У нас ёсць адмысловы сайт і ёсць прыкладанне. Таму, калі ласка, вось калі у вас ёсць пытанні, як нас знайсці, можете падыходзіць да мяне, вось, да Мацвея, і там ёсць яшчэ два цудоўных валанцёра, гэта Кірыл і Лера. Яны таксама вось пазначаны такімі блакітнымі торбамі. Вы іх ні з кім не збытайце. І гэтак жа сама Радыё Марыя, вось я сказаў толькі пра эфір, але тым не менш мы яшчэ маем і YouTube-канал, дзе за 10 год нашага існавання назбіралася вялікая колькасць катэхезаў, разважанняў і іншых дуже цікавых перадачаў. Датычна парафіі ў Ашмянах я магу параіць, у нас ёсць шмат перадачаў пра абразы, уласцівыя гэтым землям. Мы апавядаем пра Маці Божую Гадагайскую, Маці Божую Барунскую і іншыя абразы, якія ёсць, але з цікавай гісторыяй. Або усе хваляць перадачу «Голас паклікання», дзе мы ездзім да святароў, бярэм у них інтэрв'ю і запытваемся, як яны дайшлі да служэння касцёлу. І найлепшы камплімент я пабачыў, што на задніх лавах хтосьці ківае, калі я сказаў пра «Голас паклікання», то сапраўды вартая перадача. І нават ёсць выйсце для тых, хто не глядзіць YouTube, хто не слухае радыё, бо за намі дуже лёгка сачыць у інстаграме. Кожны дзень ёсць штосьці цікавае, што не вымагае ніякага вашага рэсурсу. Гэтак жа сама, праўда, мушу дадаць і ложку дзёгця. Таму што Радыё Марыя існуе толькі за кошт ахвяравання ў сваіх слухачоў. І таму я не дарма сказаў пра гэтыя блакітныя торбы. Бо любое ваше ахвяраванне пойдзе на утрыманне Радыё Марыя Беларусь у наступным месяцы. Бо мы, валанцёры, можам сарвацца з месца, можам зненацку паехаць куды заўгодна ў межах нашай краіны. І можа нават трошачкі далей. Але тым не менш, абсталяванне, машына, электрычнасць, як ты яе не ўгаворвай валанцёрыць, яна не валанцёрыць. Мы спрабавалі, да жалю, не атрымліваецца. Таму любая капейка, напэўна, пойдзе на ўтрыманне Радыё Марыя. Калі у вас засталіся пытанні, можете смела падыходзіць да ўжо вышэй названых людзей. Мы не кусаемся, яны таксама не кусаюцца. Мы тут дзеля таго, каб адказаць на вашыя пытанні. Дзякую вам, з Богом. Теперь примите Божие благословение. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Идите в упокое Христа. Дякуємо Пану Богу. Ти за нас терпів од рана, Єсус.